Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць усё гэта і не толькі. Мы сёння будзем з маёй выдатнай госцяй, прафесаркай паліталогіі ва ўніверсітэце Паўднёвай Флорыды, доктаркай навук Тацянай Кулакевіч. Добрый дзень, спадарыня Тацяна. Добрый дзень, спадар Зміцер. Вельмі рада тут быць асабіста з вами, ўжо да вас нават прывыкла. Вот вельмі спадзяемся, что і мы не то что прывыкнем, а заўсёды вот будзе нешта такое новое, арыгінальнае, чым вы нас зможаце здзіўляць, напрыклад, сваімі думкамі, высновамі і аналітыкай. Вось про аналітыку давайте і паговорым. Мы, безумоўна, першапачаткова, калі прадумвалі са спадарыняй Тацянай тэмы найперш, якія хацелася абмеркаваць, ну безумоўна, на першае месца паставілі візіт Трампа ў Кітай, бо гэта тое, што зараз на першых старонках усіх сусветных СМІ. Але мы, безумоўна, да гэтай тэмы звернемся, але пачнем, можа быць, давайте ўсё ж такі з навіны сённяшняга дня і наўпрост звязанай з Беларусю. Гэта тое, што вот прапаведнік Грэм ўсё ж таки даляцеў ужо да Мінска, што сёння ён ужо больш за тое сустракаўся з Лукашэнкам. Заўтра ў яго вялікія сустрэчы з вернікамі беларускімі, Чыжоўка-арэна, там на 10 000 чалавек і гэтак далей. Але давайте пачнем, вот патлумачце. Усё ж таки, ну, мы у Беларусі, ведаеце, в пераважнай большасці там такія альбо праваслаўныя, альбо каталіцкія, альбо іудзейскія атэісты, як это кажуць, а вельмі важная ўсё ж таки пішуць і гэта і постаць самого прапаведніка Грэма, і падзея, і сам факт прыезда. У чым значнасць от самой гэтай постаці Грэма? Постаць Грэма важная тым, што ён выступаў на такой, кожны год у Амерыцы праходзіць такая канферэнцыя, якая называецца кансерватыўна-палітычнае дзеянне, якая збірае пратэстанцкіх вернікаў з усёй Амерыкі. Тысячи актывістаў прыязджаюць сюды, і гэтыя актывісты, калі вяртаюцца ў свае штаты, там яшчэ больш гэтых пратэстантаў, і у гэтым годзе 2026, калі Фрэнклін Грэм сваю прамову рабіў, ці там пропаведь, я все думаю, як назваць, пропаведь гэта была, ці это прамова? Ну, раз прапаведнік, значыць. Там што яны рабілі, але палітычная канферэнцыя у тым сэнсе. Ну вось, ён зрабіў эту сваю пропаведь, і там на ёй казаў, што ён наўпрост падтрымлівае палітыку Трампа, і спецыфічна тое, што ён сказаў на межтэрміновых выбарах, якія будуць у Злучаных Штатах у лістападзе гэтага года, дзе будуць перавыбіраць увесь кангрэс і 1/3 сената. І гэта вельмі такі вялікі сігнал для пратэстантаў, і трэба не забываць, што Трамп сам жа ён рэлігійны чалавек, веруючы, але ён не католік, ён пратэстант, і яму вось гэтыя людзі, якія пачулі, што ёсць падтрымка Фрэнкліна Грэма, яны яго выбаршчыкі, і таму Трамп выйгравае з таго, што Фрэнклін Грэм пра яго і пра яго размаўляе, едзе па яго, нібыта, няма інфармацыі, ці гэта па загаду, ці не па загаду, але Трамп атрымае перамогу у тым, што будуць, мы чакаем, што будзе выпуск палітычных зняволеных, плюс гэта будзе рэлігійная, вось гэта хрысціянская дыпламатыя, якую убачаць выбаршчыкі ў Злучаных Штатах, і больш, мажліва, больш людзей прагаласуе за рэспубліканскую партыю на гэтых межтэрміновых выбарах у лістападзе. То бок гэта ўсё ж такі такая прадуманая дыпламатычна-палітычная больш праца, чым, вот, я не ведаю, чым рэлігійная. Я думаю, што трэба глядзець, вось, з аднаго боку Трамп атрымлівае перамогу, з другога боку трэба выглядзець, што атрымае Лукашенко. Таксама я бы на гэта глядзела, што это прагматычная сітуацыя, якія два мерапрыемствы супадаюць і даюць бенефіты і таму, і таму. Лукашенко можа сказаць, што у краіне існуюць рэлігійныя свабоды, хоць іх не існуе, можа паказаць, што ёсць добрыя вернікі, ёсць недобрыя вернікі, недобрыя тыя, хто
хто крытыкуе рэпрэсіі і яго удзел у вайне в Украіне, а добрыя тыя, што просто сабе прапаведуюць і таму яны свабодна сябе адчуваюць у Беларусі, напрыклад. Ну і сапраўды, ўсё ж таки, як вы думаеце, Грэм едзе падрыхтаваным трошачку да сустрэчы з Лукашэнкі ў тым сэнсе, што ён ведае, што адбываецца ў Беларусі. Ну, хаця бы, што адбываецца з вернікамі, з тымі самымі пратэстантамі. А з пратэстантамі, наколькі мы ведаем, адбываюцца не вельмі добрыя рэчы. І Лукашенко можа, конечно, расказваць тое, што ён і расказаў сёння Грэму. Вот я цитую, что в Беларуси мирно живут и сосуществуют, взаимодействуют 25 конфессий. И откровенно скажу, мы гордимся этим межконфессиональным миром, который существует в Беларуси. У нас 850 протестантских общин, 20 миссий, 5 учебных заведений, поэтому ваше вероисповедание у нас очень широко представлено. То бок вот про протестантов рассказывая, что ледь там на Беларуси для іх не земля абітаваная для гэтых пратэстантаў. Наколькі, на ваш погляд, все ж таки такія візіты яны падрыхтаваныя, і Грэм будзе, как бы, конечно, слухаць, но как бы ведаць, што насамрэч адбываецца. Так, Лукашенко не дадаў, што гэтыя ўсе рэлігійныя арганізацыі былі перарэгістраваныя недавно, і толькі як бы ён жа дазваляе існаваць толькі тым, якія хорошыя арганізацыі, якія нічога не кажуць дрэннага пра яго. Але сэнс у тым, што мы ведаем таксама, што Фрэнклін Грэм перапошчваў пасты Джона Коула пра палітычных вязняў. Ён ведае, што адбываецца ў Беларусі. Яны маюць як бы сяброўскія адносіны з Джонам Коулам. Я б сказала, праз жонку можа. Ну, я думаю, што яны маюць адносіны ўсе, там ведаюць адзін аднаго. Але мы ведаем, што жонка Джона Коула, яна рабіла вось гэтую працу гуманітарную для арганізацыі, якую узначальвае сам Фрэнклін Грэм, якая называецца самарытанскі ці самарянскі гаманец ці торба, якая займаецца гуманітарнымі справамі. Таму ён праінфармаваны, але не трэба забываць, што это вельмі стратэгічна, ўсё стратэгічна. Мы нават пачалі пра саміт гаварыць, там таксама вельмі шмат такіх сігналаў, што вельмі ўсё стратэгічна і прагматычна працуе зараз. Все ж таки, ну, как бы проповедники, святары, там, будь то вот протестанты, будь то там православные католики ці іншых неких веравызнанняў, для іх все ж таки самое важное, гэта не толькі шчырая вера у Бога, але і праўдзівасць, ну і вот усе гэтыя астатнія там якасці, добродетели і ўсё астатняе. І вот сядзіць Фрэнклін Грэм і слухае, як Лукашенко ему рассказывая: в ближайший день-два вы встретитесь с нашими верующими протестантами, и уже у вас будет больше впечатлений о том, как им здесь живется. Это наш бренд. Мы гордимся тем, что у нас межконфессиональный мир, поэтому вы можете за своих протестантов, наших протестантов, не беспокоиться. И вот Грэм послухае и скажет: ну да, можно не беспокоиться, живут себе спокойно, свобода веравызнання, свобода там проповеди, все, что хочешь, можно робить. Ну, ён паразмаўляе яны будуць рэлігійна, тыя, з якімі ён будзе мець камунікацыю, яны так і будуць рабіць, так і будуць расказваць яму. Але публічна мы не пачуем крытыкі, я думаю, ніякай ад Фрэнкліна Грэма, але гэта не значыць, што за зачыненымі дзвярамі яны не упамянуць, што можа ў спісе тых палітычных зняволеных нехта выйдзе з рэлігійных там святароў ці там актывістаў нейкіх, але публічна будзе прыгожа, як Лукашенко хоча. Ну і калі вот сказаць, што гэты візіт напярэдадні ўжо анансаванага візіта ў Мінска Коула, ці можна казаць, што сапраўды рыхтуецца нейкі биг-дил? Биг-дил, зараз, ну, вот, это добра вы сказали. Ну вот глядзіце, спачатку так. Трамп піша пасля вызвалення па слядах вызвалення пачобута, там ізноўку нейкі допіс у сваёй соцсетке, што ну маладзец Лукашенко, трымае слова. Тут Грэм прыязджае, сустрэча з Лукашенко, там Чыжоўка-арэна, там що такое.
следам кол. Ну как бы выглядае ўсё на то, что ну вот нешта грандыёзнае рыхтуецца, не? Вось мы зараз грандыёзнае гэта такое шырокае паняцце. Мы можам сказаць, грандыёзна можа быць наступнае. Вялікая колькасць палітычных вязняў будзе вызвалена, напрыклад. А у абмен на гэта Лукашенко можа патрабаваць больш, чым паслабленне санкцый, напрыклад, амбасаду ЗША у Мінску, так? Там нейкія там каналы зноў жа з каліем, гандаль. Гэта можа таксама быць інтэрпрэтавана як вялікая сделка, але гэта больш гуманітарны трэк, не трэба мець ілюзіі тут. Рэпрэсій няма ніякіх сігналаў на тое, што рэпрэсіі ў Беларусі спыняцца. І ўсіх палітычных зняволеных таксама малаверагодна, што Лукашенко выпусціць, таму што яму патрэбен гэты гандлёвы фонд, які ён разлічвае, можа, недзе там еўрапейскія краіны пачнуць таксама здымаць санкцыі, якія для яго больш жорсткія, чым тыя, што накладзены Злучанымі Штатамі. І мы, вось, апошнія навіны такія, што вот літоўцы зараз расказваюць пра ціск Злучаных Штатаў, каб пра Клайпеду. І вось гэта, а калі там амерыканцы наабяцаюць літоўцам, што гарантуюць ім бяспеку і нешта там такое прададуць, і літоўцы, а тут няма фонда. А тут ужо як выпадкова абсалютна вот затрымалі літоўскага шпіёна. Вось. І вось пра што мы кажам. Таму вялікая сделка, яна это не значыць, што яна не будзе вялікая, можа просто будзе больш людзей выпусціць. Ну то бок вы не чакаеце, што па выніку вось гэтага раунда сустрэч, перамоваў, дамоўленасцяў і гандлёвых сделак, як бы это цынічна не гучала, бо гаворым пра людзей, будзе тое, пра што вось піша глядач пад нікам Грыша Шарапаў. Новыя вызваленні, пасля якіх будуць новыя пасадкі, каб былі ізноў новыя вызваленні. Як зваць Грыша? Грыша, дзякуй за каментар. І гэта менавіта тое, што будзе і ёсць зараз, і гэта не новай, не навіны ніякія. Гэта адбывалася гадамі. Яно так заўсёды было. Лукашенку выгадна выпускаць партыямі, таму што яму яны заўсёды патрэбны. І гэта працавала заўсёды для Лукашенка. І это тут як бы крытыка не ў бок Лукашенка, як бы нічога я тут не маю на увазе, але вось з тымі партыямі, parties па-ангельску, з тым баком, які дамаўляецца, яны вырашаюць, што гэтага дастаткова. Таму все вы правильно назіраеце, Грыша. Але калі браць, вось вы згадалі, шмат гадоў ён гэтым займаецца, калі браць папярэднія там, і зноў жа такі, пасля кожных фактычна выбараў прэзідэнцкіх былі пратэсты, былі пасадкі, былі палітвязні, былі санкцыі, быў гандаль, вызваленне і нармалізацыя, таму што палітвязняў няма, новых пасадак фактычна няма. Да, ёсць там такія прыхаваныя рэпрэсіі, пэўны ціск на асобных самых такіх актыўных там палітычных апанентаў і гэтак далей, але такое, ведаеце, такое, ну вот это унутраная такая вот палітыка, што не зважалі на гэта. Сёння ж мы гэтага не маем. Вот вы зараз нават кажаце, што калі і будуць вызваленні нават усіх вядомых афіцыйна прызнаных палітвязняў, рэпрэсіі захаваюцца. А калі рэпрэсіі захаваюцца, калі новыя пасадкі, то ці можам мы гаварыць пра нейкія там нармалізацыю, там перагортванне старонкі, там новую палітыку там у дачыненні да Лукашэнкі з боку там не толькі Амерыкі, але і Еўрасаюза? Я скажу так, я лічу, што гэта малаверагодна, могуць тут дасягненні такія тактычныя, а не стратэгічныя, таму што санкцыі, якія былі ўведзены супраць Лукашэнкі, яны уведзены рознымі бакамі, еўрапейскім звязам, еўрапейскімі краінамі і Злучанымі Штатамі і іншымі заходнімі краінамі. Гэта не адзін пакет санкцый, гэта розныя віды санкцый супраць парушэння правоў чалавека.
супраць рэпрэсій, супраць удзелу у вайне супраць Украіны. Адны санкцыі амерыканскія, другія еўрапейскія. І погляд Амерыкі і Еўропы у дачыненні да Беларусі, прабачце, яно рознае, таму калі мы размаўляем про тое, што Літва кажа, мы адчуваем ціск, а Злучаныя Штаты кажуць, давайте вы здымеце санкцыі, то мы проста ў гэтых словах ціск бачым, што погляды розныя, што для літоўцаў важна бяспека, таму што гэта непасрэдны сусед, краіна маленькая, і можа быць напад Расіі вельмі проста. Так, ім трэба гарантыі бяспекі. Амерыка з іншага боку глядзіць. Яны глядзяць на Беларусь праз прызму Украіны, Расіі, Кітая. І таму я не бачу тут такой нармалізацыі, асабліва з боку еўрапейскіх краін, як мінімум пакуль паўнамаштабная вот эта вайна ў краіне не скончыцца, таму што зараз палякі плоцяць у працэнтным адсоткавым колькасці занадта больш за ўсіх. Ну і плануюць увогуле стварыць самую вялікую і моцную армію ў Еўропе, прынамсі. Ну і а што чакаць ад краіны, якая знаходіцца на мяжы, вось менавіта з патэнцыйнай пагрозай. Ну вот да, сапраўды Руперт Мердак і звяртае ўвагу, што ёсць яшчэ фактар вайны, і гэта вельмі важна, накладвае свой адбітак, што калі раней ўсё ж такі там палітвязні, рэпрэсіі, там правы чалавека, то зараз яшчэ вайна, гэта бяспека. Можа быць, нават пакуль гаворым пра рэгіянальную, а можа нават і шырэй. Ці не? Бяспеку. Ну вот у звязку з вайной Расіі і Украіны яна можа быць разглядацца больш шырокам, чым вось наша рэгіянальная праблема. Ну, залежна, хто размаўляе, для каго. Напрыклад, для Злучаных Штатаў яны глобальная супердзяржава, якая адначасова мусіць разбірацца і з Іранам, і з Украінай, і з усімі праблемамі, якія адбываюцца ў свеце. Таму мы, напрыклад, калі мы глядзім на саміт, вот это Амерыка, Кітай, мы не размаўляем тут пра Расію, і потому что вось эти две дзяржавы, яны супердзяржавы. Гэта у іх адзін падыход. Калі мы глядзім на Польшчу, яна глядзіць на суседаў, на суседа. Расія таксама ў гэтым рэгіёне. Таму, гледзячы, хто размаўляе, пра што размаўляе, і адзін канфлікт знікае з павесткі ў адзін момант, а другі з'яўляецца таксама. Таму яно такое. Хто сказаў? Так, вы мяне подводзіце ўсё ж таки да кітайскай тэмы, але таксама давайте коротко закранем тэму не кітайскую і нават не наша рэгіёна, але таксама вельмі такую, як мне падаецца, цікавую, тому что пасля Венесуэлы, пасля затрымання, арышта, вывазу ў ЗША Мадуры, Трамп пачаў глядзець у бок Кубы і маўляў, ну что, вы там наступныя на чарзе. Ну не бярем уже там Грэнландыю, Канаду, это там пакуль пакідаем. Куба наступная. Ну і ўсе чакалі, што ж будзе там, ці там пагаворы, ці забудзецца, як з Грэнландыяй, там ці што будзе. І тут мы чытаем, што учора вечарам на Кубу прыляцеў дырэктар ЦРУ Джон Рэдкліф. Што это азначае? Гэта азначае, што яны гатовы прыняць некі, пачаць размаўляць стратэгічна пра нейкія змены, таму што не толькі ён прыляцеў, ён яшчэ Амерыка паабяцала, ці ўжо дала, нешта я так прапусціла і забыла колькі, 100 чего там, мільярдаў ці мільёнаў. Карацей, далі фінансавую, паабяцалі, ці далі ўжо фінансавую падтрымку. Вось наши гледачы хай нам падкажуць, так бы я, бачыце, лічбы конкретно. Мы ведаем, што будзе... Я не бачу, я бачу навіну толькі пра візіт, а пра грошы не бачу. Там пра грошы, там яшчэ ёсць пра грошы. Будзе дапамога фінансавая для Кубы, яны, у іх скончваецца нафта, і гэта з-за блакады Злучаных Штатаў, і у іх як бы няма выйсця, і Злучаныя Штаты зараз вось будуць размаўляць, і яны патрабуюць фундаментальных зменаў у абмен на фінансавую падтрымку і змены рэжыма. Што можа быць там, гэта вось фундаментальныя змены ці рэвалюцыя.
Вось там вось такая сітуацыя. Змены будуць у Кубе. Так, это апошнія навіны. Але калі мы параўнаем вот это з Кубу і Беларусь, то, бачыце, яны патрабуюць фундаментальных зменаў у Кубе, а ў Беларусі не патрабуюць фундаментальных зменаў. Таму ў Беларусі не будзе вот этого памяншэння рэпрэсій. Ну, тут два разных рэгіёна. Мы ж казалі, што ўжо, што вось Лацінская Амерыка гэта сфера ўплыву Злучаных Штатаў, і гэта канкрэтна там у афіцыйных дакументах агучана, а Беларусь знаходзіцца ва ўсходняй Еўропе, і там Расія, і на беларускай тэрыторыі ёсць атамная зброя, парушаны суверэнітэт, і гэта далёка і не так цікава для Амерыкі. Цікава, але не настолькі, як Куба, якая як бы знаходзіцца у сваім агародзе. Але ці не можа быць яшчэ і такі фактор, што мы тут сі падзялілі свет. Вот гэта моя частка Амерыкі, а тут вот зона кітайскага ўплыва, Расія гэта вот как бы сатэліт Китая фактычна, ну а Беларусь сатэліт сатэліта. То бок гэта ўсё іхняе, мы туды не лезем, но можем там что-то там вот свои трошечку інтарэсаў калійныя там якія-нибудь яшчэ там прашуршаць, так, а так асабліва нічога не будем мець. Можна так сказаць ці не? Ну, пасля вось гэтага самміта гістарычна, чого он гістарычны, тому што першы раз за 9 гадоў амерыканскі прэзідэнт сустрэўся з кітайскім прэзідэнтам. Мы бачым, што там такая больш стабілізацыя адносін, гэта две такія канкуренты глобальных, але яны не саступаюць адзін аднаму. Мы бачылі там заявы, шмат розных заяваў пра Тайвань, напрыклад. Злучаныя Штаты не збіраюцца пагаджацца на запыт Китая, не пераходзіць вот эту чырвоную лінію і будуць падтрымліваць вось грашова Тайвань, хутчэй за ўсё, далей. Гэта не падабаецца Китаю, і яны вельмі ясна, канкрэтна агучвалі. Злучаныя Штаты не размаўлялі пра гэта. У іх розныя падыходы на розныя праблемы, і нягледзячы на які прэзідэнт у Злучаных Штатах быў, дэмакратычны ці рэспубліканскі, усе бачаць Кітай як галоўнага ворага, з якому ніхто не збіраецца аддаваць ніякія сферы ўплыву. Але наколькі ўсё ж таки магчыма, што сапраўды, ну прынамсі нейкія адносіны троху там палепшацца, знойдуць там паразуменне там ці яшчэ што-небудзь, вот гэтыя грандыёзныя заявы, якія робіць Трамп. Я памятаю, як ён ездзіў у Паўночную Карэю упершыню, і як потым расказваў: да мы тут дамовіліся, і шо? Можа, і тут тое самае? Не дамовіліся, так. Хадзілі, яшчэ мы ведаем пра такія love letters, як то сказаць, лісты кахання паміж так імі. Тут таксама шмат заяваў, шмат такіх грандыёзных заяваў з боку Трампа. Няма доказаў, што здзелкі зроблены канкрэтна, мы чакаем пацверджанняў. Што мажліва? Не трэба пераацэньваць гэты самміт, ён гістарычны, канешне, але гэта больш такое, як бы это сказаць, стабілізацыя адносін паміж вот гэтымі галоўнымі супердзяржавамі, на якія мы глядзім. Але што можна ўбачыць? Камунікацыю паміж гэтымі дзяржавамі, некія здзелкі па гандлю. Вось мы чуем, што Боінгі хоча купіць, набываць Кітай, можа быць, будзе набываць нафту ў Злучаных Штатаў. Некія могуць быць дамоўленасці па штучным інтэлекце. Але вось гэтыя такія стратэгічныя пытанні, стратэгічна ніхто не стаў сябраваць. Стратэгічна ўсё ж такі будзе канкурэнцыя, якая і была раней. Такіх здвігаў канкрэтных не будзе і не чакаецца. Усё ж таки, калі мы кажам пра гістарычнасць пэўную, ці можна казаць, што па выніку гэтых хай сабе і незначных, але нейкія змены, зрухі у нейкіх геапалітыцы, там у там сітуацыі,
добра на Еўропу, на Еўросаюз, на Беларусь по выніку тое что там адбываецца ў Пекіне паўплывае нейкім чынам ці не? На Беларусь яно прямо не паўплывае абсалютна. Што можна ўбачыць для Лукашэнкі будзе больш ясна ці ўжо ясна, што ўсё тое што адбываецца такія асабістыя такія сустрэчы гэта будзе працягвацца, таму што вось мы такая цікавая была картинка я бачыла вось у Кітаі, што дэлегацыі і кітайская і амерыканская не мелі жанчын, не тая, толькі мужчыны сядзяць з аднаго боку і з другога боку, і такая можа быць інтэрпрэтацыя ў тым, што галоўнае тут сувязі, нетворк, а не здольнасці. І гэта як бы можна інтэрпрэтаваць так, што адзін на адзін дамовы, вось эти прагматычныя нейкія там маленькія выгады, перамогі, гэта вось будзе далей прадаўжацца, і Лукашенко вось гэта ўжо робіць, і сігнал тое, што ён будзе працягвацца. Для Расіі, напрыклад, што? Для Расіі таксама ніякіх там праблем не будзе, таму што тэма Украіны амаль не абмяркоўваецца. Там галоўнымі былі больш такой гандаль, Тайвань, Іран, гэта больш важна. І ёсць толькі нюанс у тым, для Расіі, што Кітай залежыць у энергетычным кірунку, ён залежаў ад Расіі і ад Ірана. Зараз, калі кітайцы пачнуць купляць нафту ў Злучаных Штатаў, гэта паказвае, што Кітай глядзіць можа нашмат вектарнасць, каб не залежаць ад вось гэтага рэгіёна больш. І гэта вось такая энергетычная такая змена кірунка, але таких вот сігналаў аб тым, што Кітай перестане там падтрымліваць Расію, гэта таксама няма. Таму не асабліва, я б сказал. Так. То бок, умоўна кажучы, вот глядзіце, ёсць две таких гісторыі, нават як это правильно сказать, две гісторыі паразы. Гэта Украіна-расійская вайна, куды Трамп там казаў, зараз я прыйду ўсіх паміру, і не атрымалася, і іранская вайна таксама не атрымалася. І у той і ў іншай сітуацыі дзесьці збоку, але вельмі такая добрая цень Кітая маячыць. У датычна Расіі ён безумоўна падтрымлівае рознымі запчасткамі, рознымі вот этими пастаўкамі неабходнага абсталявання, зброю безумоўна наўрад ці пастаўляе, але запчасткі, з якіх потым Расія робіць все, што ім трэба, ёсць. Ці можа той же самае Трамп дамовіцца з Сі, ну прынамсі, каб той дапамог яму вось гэтую сітуацыю вырашыць, дамагчыся міра праз спыненне падтрымкай Кітая хаця бы военной прамысловасці Расіі? Сказал, вось про Россию амаль не размаўлялі, тут больш про Иран. І вось што Трамп сказал, але нема доказаў тое, што Кітаю паабяцаў не пастаўляць зброю ў Іран, і гэта ўжо такое дасягненне. Кітай хоча больш стаяць і глядзець, чым ён будзе там у нечым удзельнічаць. Ім гэта больш выгадна. Але таксама цікавая такая вось момант гэтага самміта, тое, што Кітай канкрэтна сам кажа, што хоча пазбегнуць вот этой пасткі фукіды, да, якая вось моя сфера, то, што я выкладаю, палітычныя дысцыпліны. Гэта такая адна з тэорый рэалізма. Рэалізм — это вось прагматычны падыход, песімістычны падыход, але ён вось як пазбегнуць вайны. У тым сэнсе, што вось там кажуць, што ёсць як бы тая такая дзяржава, якая расце, і тая, што ўжо і існуе. І ён это прызнае, што Амерыка яна існуе, таму ім цікава больш паглядзець. А яны нібыта растуць, хоць яны у іх эканамічны ўрост паслаблены, гэта як бы неправда, што яны прям растуць. І ім цікава больш такое, не
не залезці, не паруйнаваць сваю эканоміку, тому што яна не расце насамрэч, і больш назіраць за вось гэта, як яно адбываецца, тому што таксама шмат эти аналітыкаў казалі, што Трамп едзе ў Кітай з послабленай пазіцыяй па Ірану. Ну так, таму Трамп сказаў таксама, я не буду яго нічога прасіць, мы самі справімся. Таму вось пакуль што чакаем, пакуль яны справіцца, таму што я як палечу назад, мне не хочацца плаціць шмат грошай за бензін. Это яшчэ добра, калі палёт будзе, а то ж ужо кажуць, што адмяняюць пэўныя там палёты, рэйсы з-за недахопу авіяцыйнага паліва. Так і праўда, і нават абанкроцілася Spirit, вось этой авіяліні Spirit, якія яны былі лоу-костер, як маленькія там кошты, але всё, шмат людей не полетело там по своих справах уже так. Не, у меня есть квиток, так что я полечу. Но калі самолет полетит, то полетите, а так вернуть вам гроши и скажут, все, застаетесь у Варшаве, ближей до мяжы з Беларусью. Так, я буду радоваться. Так. Дарэчы, давайте вернемся яшчэ да Беларусі. Вы узгадывалі, але вот зараз я, можа быть, просто не звярну такой пільнай увагі на вашыя словы. Зараз прачытаў яшчэ раз навіну про тое, што разам з Франклінам Грэмам на сустрэчу з Лукашэнкам прыйшла жонка Коула, Грета Ван Сустерен. То бок, что это означае? Вот чаму яна, яна як яны ж там типа сябруюць сем'ямі, яна просто як сяброўка па-сяброўску яго суправаджае, яна уже была ў Мінску, з Лукашэнкам інтэрв'ю рабіла, то бок ведае так, как бы так, як гід яго суправаджае. Ці гэта азначае ўжо там падрыхтоўку, яна уже так як пробны, там ці, скажем так, як першы ганец больш значных падзеяў. Франклін Грэм мае, ён не толькі ездзіць на эту канферэнцыю, про якую мы размаўлялі, тому што там ён больш такое свае пропаведзі і свае прамовы робіць, якія вось агітацыйныя на выбары, так? Напрыклад, як у гэтым годзе. Трамп сам, дарэчы, на тую канферэнцыю ездзіць, прапусціў толькі 2 разы з 2011 года. Але тут сэнс у тым, што Франклін Грэм мае сваю арганізацыю, якая называецца самарытянскі вот это торба, якая займаецца гуманітарнымі справамі, а вось жонка Кола, яна вельмі актыўна ўдзельнічае ў гэтай канкрэтнай арганізацыі Франкліна Грэма, і нават у яе гонар, яна настолькі там такая верніца і гуманітарная актывістка, што у яе гонар названы адзін з раздзелаў гэтай арганізацыі ў Гаіці. Таму яна такое звяно, лінк, як это сказаць, як забыла вось, звено вось, паміж вось гэтым Франклінам Грэмам і Колам, і ўсе яны все роўна пратэстанты, уключаючы Трампа, таму яна едзе вось, яна вядомы чалавек таксама, яе добра мець там, як твар нават. Ну так, калі б гэта быў вот просто візіт, то мы б казалі, прыехалі разам, тым больш, што яна датычная да этой арганізацыі Грэма, але калі мы чакаем, што бліжэйшымі днямі у Мінск прыедзе і Коул, то тут как бы ўжо іншы трошки ракурс і ў паездцы, і ў погляд на гэты візіт. Хаця вот яна как бы як зайшла ў зал, то сказала Лукашенку: прыемна сустрэцца. На што Лукашенко там так коротко сказал: хорошо, что приехала, пообещала, приехала, и все. И далее она как бы за кадром была. То как бы такое адчуванне, что типа там как бы некие такие свои домоўленасці, свои перамовы ідуць яшчэ і за кадром. Дакладна, канешне, там ідуць перамовы за кадрам, і яны больш сур'ёзныя, чым нам іх паказвае. Гэта такое, так працуе ўсё. На любых сустрэчах мы бачым сустрэчы, калі ўжо дасягнуты дамовы, якія адбываюцца за зачыненымі дзвярамі. Тут я не ведаю, якія ў яго з ёй асабістыя там дачыненні, і як яна ўдзельнічала, у чым. Можа, яна
калі ён так непрыязна, гэта як бы гучыць я не зразумела як, то можа яна яго там за зачыненымі дзвярамі і крытыкавала за вось гэтыя завязняў рэлігіёзных, але адкрыта мы пра гэта не ведаем, але гэта моя спекуляцыя зараз. Ну зразумела. Тады выдайце нам яшчэ одну спекуляцыю, дакладней спекуляцыю на яшчэ одну тэму. Чаму, калі раней как бы так Коул ухіляўся прызнаваць наяўнасць нейкіх контактаў з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў Беларусі, маўляў, я вот контактую с афіцыйным Мінскам, вот і все, больш мне там ніхто ніякіх парадаў, кансультацый нічога не дае, ніхто мне не ўстрывае ў нашы размовы, то тут он сам першы напісаў пра тэлефонную размову з Ціхановскай напярэдадні гэтага паездкі. Чаму? Таму што двухбаковы трак, вот это трек размоваў, і гэта нармальна ў палітычных дысцыплінах. Калі яна там, а яна таксама ж мае кантакты са Злучанымі Штатамі, і як дэмакратычнай краіне, Злучаным Штатам, якая бы яна там, людзі на яе не глядзелі, з дэмакратычнай партыі прэзідэнт ці з рэспубліканскай партыі, розныя людзі жывуць, то як бы не мець контакт з людзьмі, якія змагаюцца за правы чалавека і якія дапамагаюць выпускаць палітычных вязняў, не мае сэнсу абсалютна. Гэта адно, я лічу, што адно другому не перашкаджае, і гэта не навіна ў палітычных дысцыплінах мець вот эти паралельныя дамоўленасці. Гэта такі палітычная культура ці нешта большее. Вот ўсё ж таки прэс-служба Лукашэнкі асаблівую ўвагу надае таму, што падчас сустрэчы Грэм адзначыў, што вось падчас вось гэтых сустрэч з вернікамі такіх, яны там ладзяць такую агульную малітву, і прынята ўзносіць малітвы за лідараў краін. І паабяцаў, што памоляцца за Лукашэнку. Таму заўтра я папрашу ўсіх прысутных устаць і ўзнесці малітву за вас як лідара. Вот што за гэтым стаіць? Это просто вот словы такія, ну такі этыкета, як кажуць, вот ці нешта большее. Тут я не пратэстант, але я ведаю, што, напрыклад, у Злучаных Штатах, калі вось у праваслаўных цэрквах, вось я назірала, калі там моляцца за розныя народы. Тыя, хто прыходзяць на малітву, каб паказаць, як ты сказаць, ну, надаць павагу, што мы бачым, што вернікі прадстаўляюць розныя краіны, Беларусь, Украіну, ось у беларускай церкві моляцца і за украінцаў, і за беларусаў, і за Амерыку. Таму гэта вось такую выказаць пашану таго, што ён прыняў і прынимае як госця. А можа там, вось як вы зараз сказалі, гэта так прынята ў іх конкретно. Я б не туды, як бы не інтэрпрэтавала зашмат гэта, што вось менавіта яму там что-то там конкретно. Я думаю, што павага просто. Ну, з іншага боку, малітвы ж розныя ёсць. Ёсць за здараве, ёсць за ўпакой. Так вось я таксама думаю, ну, там вось так прынята, можа ўшанаваць свайго вось гаспадара, не гаспадара, як это назваць, таго чалавека, які прымае ў сябе. Добра, ну і на завяршэнне ўсё ж такі, якіх зменаў бліжэйшы час вы чакаеце, ну, можа быць, калі пра ўвесь свет ва ўсіх краінах, ці можа быць прынамсі у нашым рэгіёне, ці можа быць ўсё ж такі нейкае замірэнне там Украіна, Расія, ці можа быць эскалацыя канфлікта, могуць нейкім чынам вось гэтыя перамовы Трампа з Сі паўплываць на супакой, там на нейкае там вырашэнне пытання ў персідскай затоцы з Іранам ці не, вот якія чаканні, ну ці не чакання, ўсё ж такі аналітыка якая? Трэба звярнуць увагу на тое, што мы зараз назіраем аслабленне ліберальнага міжнароднага парадка ў свеце. Гэта значыць, што інстытуты, якія былі створаны пасля Другой сусветнай вайны, такія як ААН, НАТО, Міжнародны валютны фонд, Сусветны банк, яны меншы ўплыў зараз маюць, чым прагматычная палітыка, якая напраўлена на дасягненне нейкіх
маленькіх перамог і трэба не забываць што шмат якія сустрэчы павінны на іх трэба глядзець што стратэгічна выгадна аднаму ці другому боку. Таму напрыклад калі мы размаўляем пра Іран зараз і аднаму боку і кітайцам і амерыканцам важна каб гэты праліў быў адчынены і без аплаты напрыклад як яно таму што шмат гандлю ідзе праз яго там ёсць супольныя інтарэсы. Канешне ёсць зацікаўленасць спыніць вайну ва ўкраіне, але гледзячы на вось гэты саміт сустрэчы мы бачым што кожная з краін мае свае нацыянальныя інтарэсы і сёння мы бачым што ніхто не хоча саступаць свае нацыянальныя інтарэсы. Можа яны змогуць недзе там-сям дамовіцца і ну канешне трэба глядзець аптымістычна аднойчы і тая вайна іншая скончацца і ну уже не буду говорить что можа мы переживем там шмат кого это такое каб не сурочыць да? Закрой. Ну я таксама веру что мы перажывем і аднаго і другога. На завяршэнне просто ваш невялічкі прагноз напярэдадні вось нашага папярэдняга наступнага дакладней эфира. Да нас зараз на эфир прыйдзе былая палізняволеная былая рэдактарка Тутбай Марына Золотова. Марына Золотова днямі записала зварот і да адміністрацыі Трампа і з просьбай не спыняць сваю працу свае дзеянні по вызваленні палітвязняў палітвязанак найперш. І вот як мы говорили сёння с Татьянай все ж таки гэтая праца будзе сапраўды працягвацца, але Марына звярнулася і да Еўросаюза, маўляў далучаецеся да гэтага працэса, трэба рабіць все што магчыма для вызвалення. Таксама яна звярнулася да рэжыма Лукашенко, маўляў что давайте спыняйте рэпрэсіі, хопіць. Потым з такімі ж самымі заявамі падтрымалі яе, выступілі былыя таксама палітвязанкі і Кацярына Андрэева і Марія Калеснікова, іншыя людзі. Як вы лічыце, ну з Трампам разабраліся з адміністрацыяй, Еўросаюз і рэжым Лукашэнкі пачуюць тыя звароты, адгукнуцца на іх? Зноў жа што будзе за інтарэс у кожных з бакоў. Я б сказала так, трэба гэтыя заявы, якія робяць розныя актывісты, былыя палізняволеныя, гэта важна падтрымліваць сувязь з урадамі еўрапейскімі, таму што асабліва таму што шмат беларусаў жыве тут, дыаспара. Але разлічваць на тое, што толькі з-за таго, што ёсць гэтыя заявы, палітыка еўрапейскіх краін зменіцца, не трэба, таму што зноў жа паўтаруся, тут асабістая зацікаўленасць у мяжы. Гэта не такі не вельмі благополучны, як это сказаць по-беларуску, згубіла слова, сусед, з якім трэба глядзець і якому ты не давяряеш і калі у цябе няма гарантый, калі ты яшчэ будуеш армію як палякі, калі ты баішся таму што ў цябе маленькая краіна ў Літве, гэта малаверагодна. Але аднойчы гэтая сувязь яна спатрэбіцца абавязкова. Таму працягвайце сваю працу, я скажу усім актывістам, таму што сігналы, нават калі нешта не змяняецца, сігналы пасылаць трэба, таму што калі сігналы не пасылаецца у міжнародных адносінах, краінам будзе падавацца, што вам усё падабаецца як ёсць. Дякую вялікі. Ну што ж, я нагадаю, што Тацяна Кулакевіч была у нас у эфіры, прафесарка паліталогіі Флоридскага універсітэта. Дякую вялікі, развітваюся на сёння. Подписывайтеся на YouTube канал Еўрарады і не адыходзьце далёка. Хутка у нас у студыі будзе Марына Золотова. Да сустрэчы, жыве Беларусь.
Усім прывітанне, з вами Зміцер Лука. Адзін аднаму Прызнаваць на Америку, тому что шмат